Силовики распачалі рэпрэсіі ў дачыненні беспрацоўных. Што пагражае Лукашэнку за прымусовую дэпартацыю беларусаў з радзімы? І што вядома пра беларусаў, якіх затрымалі на канцэрце Макса Каржа? Пра гэта ды не толькі ў суботнім аб'ектыве. Вітаю. З вами Віталь Бабін, запрашаю гаспадарства на галоўнае інфармацыйнае выданне дня на Белсаце. Вызваляць палітвязняў трэба, нягледзячы на умову Лукашэнкі. Наконт прымусовай дэпартацыі рэпрэсаваных заяўляюць у аб'яднаным пераходным кабінеце і ў народным антыкрызісным упраўленні. Але ж, па праўдзе, вытурванне людзей з краіны за палітычную пазіцыю – гэта крымінальнае злачынства, за якое можна атрымаць рэальны вырак у міжнародным крымінальным судзе. Юлія Цяльпук працягне. Палітычны пратэст, зняволенне, ціск і шантаж, эвакуацыя з Беларусі ці прымусовая дэпартацыя. Згодна з падлікамі прадстаўніка Беларускай асацыяцыі палітвязняў даволі, у замежжы цяпер больш чым 4,5 тысячы асобаў, што прайшлі праз палітычныя рэпрэсіі. Усе мы тут знаходзімся, я маю на ўвазе палітвязняў, знаходзімся з прымусу. Шмат хто не жадаў пакідаць сваю краіну. Але гэта прымусовая дэпартацыя і, на жаль, гэта таксама факт. Частка беларусаў застаюцца ў краіне, нягледзячы на ціск сілавікоў і праблемы з працаўладкаваннем. Іншыя выязджаюць дзеля ўласнай бяспекі, а тыя, каго амністуе Лукашэнка ў выніку дамоўленасцяў з ЗША, праходзяць праз прымусовую дэпартацыю ў чыстым выглядзе. Учора Лукашенко прызнаўся, што выдварае, каб не арганізавалі чарговыя пратэсты, і агучыў сутнасць прапановы Дональду Трампу. Хотите 1500 этих или 2000, как они там считают, собирайте к себе, везите их туда. Дэмакратычная супольнасць на працягу 5 гадоў дамагаецца вызвалення ўсіх беларускіх палітвязняў. Рэжым вызваляе толькі ў пакеце з прымусовай дэпартацыяй. Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету вітае вызваленне, але не выдварэнне. Прымусовая дэпартацыя з краіны – гэта працяг палітычнага тэрору і несправядлівае пакаранне людзей без віны. Рэжым мусіць спыніць рэпрэсіі цалкам, а не проста замяніць адзін ціск на іншы. Прымусовую дэпартацыю беларускага ўзору забараняюць Рымскі статут міжнароднага крымінальнага суда, артыкул 7.1d. Дэпартацыя або прымусовае перамяшчэнне насельніцтва ёсць злачынствам супраць чалавечнасці. Артыкул 12, частка 4 міжнароднага пакту аб грамадзянскіх і палітычных правах. Ніхто не можа быць адвольна пазбаўлены права ўехаць у сваю ўласную краіну. А таксама імператыўныя нормы міжнароднага права, ад якіх нельга адступаць згодна з Венскай канвенцыяй. Але калі на коне свабода, а ў некаторых выпадках і жыццё чалавека, даводзіцца ісці на кампрамісы, прызнаюць юрысты. Я абедзвюмі рукамі выступаю за тое, каб даць магчымасць чалавеку выехаць, нават пад прымусам, калі гэта будзе умова атрымання свабоды. Потым, калі чалавек захоча, гэта будзе яго свядомае рашэнне, ён можа ў любы момант паехаць назад у Беларусь. Адзін з прыкладаў у сусветнай практыцы угода з дыктатарам Нікарагуа. 2 гады таму таксама ЗША вывезлі адтуль 222 палітвязні. Апроч прымусовай дэпартацыі, рэжым пазбавіў тых людзей грамадзянства. Вяртаючыся да беларускай сітуацыі, за прымусовую дэпартацыю ў розных формах, стасаваную супраць апазіцыі на працягу 5 гадоў, на ініцыятыву НАУ у міжнародным крымінальным судзе разглядаюць групавы пазоў. У выпадку з міжнародным крымінальным судом мы бачым, што яго не спыняе то, што гэта дзейнічаючыя афіцыйныя асобы нейкай дзяржавы. Для іх палітычныя гульні з'яўляюцца шмат меншай перашкодай, чым для дзейнічаючых урадаў, таму што яны не ўрад, яны пазаўрадавая арганізацыя, і яны больш свабоднымі тут могуць сябе адчуваць. Таму незалежна ад дамоўленасцяў паміж Менскам і Вашынгтонам ці іншых палітычных угодаў, Лукашэнку ўсё ж могуць прыцягнуць да адказнасці. Паводле ацэнак Міхаіла Кірылюка, на разгляд справы МКС спатрэбіцца прыкладна год. Юлія Цяльпук, Белсат. І мы маем першую рэакцыю з Брусэлю датычна магчымага вызвалення палітвязняў праз прымусовую дэпартацыю за мяжу. Еўрадэпутат Сергей Лагадзінскі адказаў на пытанне, як Захад успрыме такі крок афіцыйнага Менску.
Я считаю, что каждый должен решать сам. Я думаю, что многие из них захотят покинуть Белоруссию, если действительно будет такое освобождение. Но насильно выкидывать людей из собственной страны, это, естественно, не то, что являлось бы жестом доброй воли со стороны правительства Лукашенко. С моей точки зрения, в любом случае, никакой нормализации ни за какую цену с правительством Лукашенко быть не может. Сілавікі распачалі рэпрэсіі супраць так званых дармаедаў, асобаў не занятых у эканоміцы. Як паведамляе выданне «Флагшток», на Гомельшчыне такіх грамадзянаў пачалі караць за непрыход на прафілактычныя сустрэчы ў міліцыю. Гэтак улады Рагачова адрапартавалі, што з 1 красавіка за ігнараванне падрабаванняў працаўнікоў РАУС да адміністратыўнай адказнасці прыцягнулі 12 асобаў. Паводле якога менавіта артыкулу, якое пакаранне вынеслі беспрацоўным, не паведамляецца. Пры гэтым юрысты адзначаюць, што міліцыя не мае права патрабаваць ад афіцыйна беспрацоўных, якія трапілі ў базу, прыходзіць на так званыя групавыя прафілактычныя мерапрыемствы з мэтай аказання судзеяння працаўладкаванню. У Мазыры такая групавая сустрэча для раней судзімых беспрацоўных скончылася прымусовымі працамі. Правялі для асобаў, не занятых у эканоміцы, так званую прафілактычную размову і ў Чачэрску. Кадры падзеі апублікавала мясцовая раёнка. І чарговае ўзмацненне лічбавага кантролю. Каля 19 тысячаў камер відэаназірання плануюць усталяваць у шматкватэрных будынках Менску. Афіцыйна дзеля падвышэння якасці выканання паслугаў жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Возможность установки камер видеонаблюдения могла бы способствовать более качественному оказанию жилищно-коммунальных услуг, непосредственно подтверждению их объемов выполняемых работ, ну и, соответственно, донесение информации до самих потребителей. На что мы хотели бы обратить внимание? Это в первую очередь на своевременный вывоз твердых коммунальных отходов с дворовых территорий, на уборку придомовых территорий непосредственно от листвы, непосредственно от снега, ну и, конечно, на покос территории. Кошту праекту, які даручылі рэалізаваць Белтэлекаму, у Менгарвыканкаме не агучылі. Сцвярджаецца, што ўжо вызначаныя і ўзгодненыя з камунальнымі службамі месцы для усталявання камераў. На сённяшні дзень сістэмамі відэаназірання ў Менску абсталяваныя каля 430 шматкватэрных дамоў, у якіх працуюць каля 2000 камераў. Узмоцніцца лічбавы кантроль і на сталічных дарогах з дапамогаю камераў відэаназірання, спецыяльнага праграмнага забеспячэння збіраюцца палепшыць выяўленне кіроўцаў, што не плацяць за свае аўты ў зонах платнага паркавання, і ім будуць выстаўляць патрабаванне аплаты, а ў выпадку адмовы перадаваць матэрыялы ў суд. У Еўропе адзначаюць Дзень памяці ахвяраў сталінізму і нацызму. Менавіта 23 жніўня 1939 года Савецкі Саюз і Нямецчына дамовіліся падзяліць Усходнюю Еўропу на сферы ўплыву. Праз тыдзень пасля падпісання пакту Молатава-Ріббентропа чалавецтва спазнала пачатак самага крывавага канфлікту ў сваёй гісторыі. Ці не перажываем мы цяпер штось падобнае? Владзіслаў Корсак з працягам тэмы. З аднаго боку нацысцкая Нямецчына, з іншага Савецкі Саюз. 86 гадоў таму міждзяржаўная дамова паміж дзвюма таталітарнымі дзяржавамі стала апошняю прыступкаю да самага крывавага ў гісторыі чалавецтва канфлікту – Другой сусветнай вайны. Послужить делу всеобщего укрепления мира. Публічная частка пакту Молатава-Ріббентропа дэкларавала абяцанне Нямецчыны і СССР не нападаць адно на аднаго. Д'ябал, аднак, хаваўся ў сакрэтных дэталях. Паводле пакту Латвія, Літва, Эстонія, Фінляндыя і ўсход Польшчы разам з заходняю Беларуссю і Украінаю мусіў адысці да Масквы, а захад Польшчы – да Берліну. Дзяліць паміж сабою Польшчу агрэсары пачалі ўжо ў верасні 1939-го. Тады яе ніхто не абараніў, хаця адпаведныя гарантыі ад заходніх дзяржаваў былі. У нашыя дні над усходняю Еўропаю новая пагроза. Прынамсі, у нашым рэгіёне ёсць толькі адна дзяржава, якая прагне менавіта перадзелу, якая хоча захапіць гэтыя землі не толькі украінскай, але аднавіць эту савецкую імперію, ці расійскую імперію.
это путинская Россия. Да таго ж цяперашняя рыторыка некаторых заходніх палітыкаў пра тое, што Украіна мусіць адмовіцца ад шэрагу сваіх земляў дзеля замірэння з Расіяй, выклікае ў нашых экспертаў пэўныя гістарычныя асацыяцыі. Гэта хутчэй нагадвае не пакт Молотава-Ріббентропа, калі ўжо прыводзіць гістарычныя аналогіі, гэта нагадвае мюнхенскія дамоўленасці, калі Гітлер высунуў адпаведныя патрабаванні пра тэрыторыі, якія ён жадае атрымаць, і гэта была гісторыя судэцкай вобласцю, якая ў рэшце рэшт, якую Германія атрымала, далейшая гісторыя вядома. Пасля гэтага была захоплена ўся Чэхаславакія, а потым ужо быў шлях да другой сусветнай вайны. Дзеянні Расіі ва ўкраіне ў нашыя дні фактычна сталі пачаткам канца сусветнага ладу, якім ён быў пасля завяршэння другой сусветнай вайны. Статут ААН, Хельсінскія пагадненні і Будапештаўскі мемарандум гарантыяў бяспекі для Кіева не выканалі сваёй стрымальнай ролі. Непарушнасць межаў, што ніхто не мае права там захопліваць самачынна нейкія землі, яно парушаецца, таму што вось на практыцы, калі вось аказваецца, што калі ты маеш сілу, ты можаш спакойна нешта там узяць пад свой кантроль военны, і табе нічога за гэта не будзе, з табой будуць заключаць здзелкі нейкія. Між тым, пуцінская і лукашэнкаўская прапаганда старанна робяць выгляд, што злачыннай змовы паміж СССР і Нямецчынай у 1939 годзе ўвогуле не было. Вінаватымі ў распальванні другой сусветнай, як і сённяшняй вайны ва ўкраіне, прызначаюць заходнія краіны. Пакуль што Расія і Беларусь выступаюць як саюзнікі. Калі, напрыклад, баявыя дзеянні ва ўкраіне спыняцца, то цалкам магчыма, што Расійская Федэрацыя пачне прымушаць Лукашэнку да больш глыбокай і якаснай інтэграцыі. Менш чым праз 2 гады пасля падпісання пакту Молотава-Ріббентропа так званыя саюзнікі самі шчапіліся ў вайне паміж сабою. І пачалося гэта з беларускай зямлі, дзе ў выніку загінуў кожны трэці. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Да навінаў спорту беларуская лёгкаатлетка Крысціна Ціманоўская, якая цяпер выступае за Польшчу, стала чэмпіёнкаю гэтай краіны ў бегу на 100 метраў. Гэта першае золата нацыянальных спаборніцтваў для бягухі з моманту ейнай змены спартовага грамадзянства. На спаборніцтвах у Быдгашчы на 100-метровай дыстанцыі Ціманоўская паказала свой найлепшы вынік сезону – 11,38 секунды. Спартоўкі, што занялі другое і трэцяе месца, адсталі ад Ціманоўскай на 6 і на 9 секунды адпаведна. Варта адзначыць, што праз траўму на спаборніцтвах адсутнічала лідарка польскага спрынтарскага бегу, чэмпіёнка апошніх 8 гадоў Эва Свабода. Няўжо назіраецца прагрэс у гарантыях бяспекі ў пасляваеннай Еўропе? Кітай згодны размясціць ва ўкраіне міратворчую місію, але толькі ў тым выпадку, калі на гэта будзе мандат ААН. Прынамсі, так сцвярджаюць ананімныя крыніцы з еўрапейскай дыпламатыі нямецкаму выданню «Вельт». Паводле інфармацыі журналістаў, у Брусэлі такія планы Пекіну выклікалі неадназначную рэакцыю. Еўразвяз баіцца, што кітайцы будуць шпіёніць ва ўкраіне, а ў выпадку новай вайны Пекін зойме бок Расіі. Іншыя навіны замежжа сабраў Антон Бяздольны. Польшча пачала дэпартаваць парушальнікаў парадку на варшаўскім канцэрце беларускага выканаўцы Макса Каржа 9 жніўня. Тады паліцыя паведаміла пра затрыманне 109 чалавек за хуліганства і захоўванне наркотыкаў. Прэм'ер-міністр Дональд Туск заявіў, што 63 з іх будуць дэпартаваныя. З іх 6 грамадзяне Беларусі, астатнія украінцы. Газета «Выборча» распавяла гісторыю 18-гадовай украінкі, якую памежная ахова выставіла з краіны, нават не дазволіўшы сабраць рэчы. З інфармацыі, якую Белсат атрымаў ад польскіх памежнікаў, справы беларусаў пакуль разглядаюцца, пра дэпартацыі нічога не вядома. У нядзелю і панядзелак Украіну наведае адмысловы пасланнік амерыканскага прэзідэнта Кіт Келах. Пра гэта пішуць украінскія медыі. З іх інфармацыі ён прыме ўдзел ва ўрачыстасцях да Дня незалежнасці Украіны, які будзе адзначацца заўтра. Меркавана, Келах сустрэнецца з прэзідэнтам Зяленскім. У той жа час намеснік міністра замежных спраў Сергей Кісліца заявіў, што Зяленскі гатовы абмеркаваць з Расіяй пытанне тэрыторыяў, але толькі на асабістай сустрэчы з Пуціным. Пры гэтым, на ягоную думку, расійскі кіраўнік не гатовы
гатовы ні да двухбаковых, ні да трохбаковых перамоваў. Паштовыя службы па ўсім свеце пачалі прыпыняць прыём пасылак у Злучаныя Штаты Амерыкі. Прымаць іх перасталі Францыя, Нямецчына, Данія, Аўстрыя, краіны Скандынавіі і яшчэ дзясяткі іншых. Паштовая служба Фінляндыі пайшла яшчэ далей і перастала браць нават звычайныя лісты, адрасаваныя ў Злучаныя Штаты. Еўрапейская паштовая асацыяцыя заявіла, што такія праблемы могуць закрануць увесь свет. Выданне Financial Times назвала прычынай пастанову Трампа скасаваць льготы на адпраўленне коштам да $800. З 29 жніўня для іх пачнуць дзеяць мыты, якія адміністрацыя прэзідэнта США вызначыла для кожнай канкрэтнай краіны. Першапачаткова Белы дом тлумачыў такія крокі барацьбой з кітайскімі платформамі танных тавараў Тыму і Шэйн. Маўляў, аб'ём паставак ад гэтых маркетплейсаў у Штаты летась дасягнуў амаль $1,5 мільярда. Антон Бяздольны, Белсат. На гэтым ставім кропку ў сённяшнім аб'ектыве. Падпісвайцеся і чытайце наш тэлеграм, калі гэта бяспечна для вас. QR-код на вашых экранах. Наперадзе Белсат онлайн, агляд нашых публікацыяў. Запрашаю спадарства разам прыгледзецца да самых цікавых артыкулаў і відэакантэнту, што падрыхтавалі нашыя калегі. Дональд Трамп заклікаў Лукашэнку вызваліць 1300 беларускіх вязняў, але адкуль узяўся менавіта гэткі лік? Які лёс чакае тых, хто ў гэты спіс не ўвойдзе ці трапіць пад рэпрэсію ўжо пасля магчымага вызвалення? Журналіст Белсат.ру Роман Шавель запытаў праваабаронцаў і палітыкаў пра перспектывы маштабнага вызвалення закладнікаў рэжыму Лукашэнкі. Лік беларускіх палітвязняў, агучаны Трампам пасля тэлефоннай размовы з Лукашэнкам, не супадае з ацэнкамі ніводнай з праваабарончых ініцыятываў. Згодна з цэнтрам «Вясна», станам на 23 жніўня палітвязнямі прызнаныя 1197 асобаў. Ініцыятыва «Дысідэнт BY» называе большую колькасць, максімальна блізкую да агучанай Трампам – 1325 чалавек. Аднак праваабаронцы зазначаюць, з прычыны пераследу блізкіх палітвязняў і абмежавання на інфармацыю, рэальны лік палітычных зняволеных у краіне значна большы. Штодня з'яўляюцца і новыя факты пераследу. За непоўнае лета 350 чалавек праходзяць па крымінальных справах. То бок гэта толькі тое, што нам вядома. Такіх справаў, магчыма, будзе больш. З гэтай колькасці траціна асуджаныя і зняволеныя, бо крымінальная справа можа заканчвацца нейкімі штрафамі, хіміяй і гэтак далей. То бок гэта далёка за 100 чалавек на месяц. Чаму, нягледзячы на пагрозы з боку ўладаў, родным палітвязняў варта паведамляць пра вынікі крымінальнага пераследу і пра тое, хто можа ўвайсці ў спіс тых самых 1300, чытайце на старонцы belsat.eu. І шматаблічная Дана. Праект братоў Карычаў мае шмат імёнаў. Адное з іх Дана Голдингс у кіпрыёцкай Никасіі днямі выключаная з амерыканскага санкцыйнага спісу. Іншыя Даны засталіся пад санкцыямі США. Алесь Наваборскі разбіраўся, ці азначае гэтыя захады амерыканскіх уладаў паслаблення для набліжаных да Лукашэнкі сербскіх бізнесоўцаў. З амерыканскага санкцыйнага спісу прыбралі 3 амаль аднолькавыя назвы фірмаў Дана з адным і тым жа юрыдычным адрасам у Никасіі на Кіпры. Блогер і вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кныровіч у сваім фейсбуку выказаў здагадку, што такі крок мог быць звязаны з ліквідацыяй на Кіпры гэтых юрыдычных асобаў. Пазней гэтую інфармацыю пацвердзіла і выданне «Зеркала». Пры гэтым у амерыканскім спісе працягваюць заставацца 6 розных назваў кампаніі Дана Астра, зарэгістраванай у Менску. Пра іншыя схаваныя актывы сям'і Карычаў і пра тое, ці атрымалася ім вывесці свой бізнес з-пад амерыканскіх і еўрапейскіх санкцыяў за супрацу з рэжымам Лукашэнкі, чытайце на belsat.eu. Чым беларуская медыцына адрозніваецца ад фінскай? І навошта ў шпіталях гэтай паўночнай краіны трымаюць лічынкі мухаў? Пра асаблівасці жыцця ў Суаме ў новым выданні праграмы «Відна жыхарства» распавядае наш суайчыннік Кірыл Кірылаў, які працуе ў Фінляндыі медбратам. Поўнае выданне праграмы вы знойдзеце на YouTube-канале Белсат Лайф, а фрагмент аповеду Кірыла цяпер у нашым эфіры і ў інстаграм-канале Белсату. В Фінляндыі каласальныя тэхналогіі, яны прымяняюць разлічныя насосы, якія дзелаюць вакуум. Яны таксама прымяняюць лічынкі мух. Яны паедаюць толькі адмершыя клеткі,
а жывыя клеткі яны не трогаюць. Калі, напрыклад, я скальпелем жадаю ачысціць рану, у мяне так добра не получится. Я вельмі шмат буду здымаць здаровай тканіны. Часто слыхаў нейкія такія дрэнныя водгукі ад беларусаў, якія скардзяцца: ну вось, Фінляндыі нічога не атрымаць, ніякую дапамогу, толькі бурану выпісваюць. Буран — это ібупрофен, калі нешта баліць. А на самой справе гэта так і не, бо калі чалавеку патрэбна хуткая медыцынская дапамога і яго сур'ёзная праблема, яму кажуць вельмі кваліфікаваную дапамогу. Але ж звычайная прастуда ці неяк штосьці баліць, цяне, так, звычайна гэта пройдзе само. Хуткая прыязджае толькі тады, калі трэба рэальна хуткая дапамога. А цяпер загараднае падарожжа пад музыку, і не проста музыку, а пад якаснае жывое выкананне сапраўднай беларускай класікі. Відэазапісам такога выступу ў адным з рэгіянальных цягнікоў дзеляцца карыстальнікі сацыяльных сетак у тэлеграм-канале Белсату і проста цяпер у нашым эфіры. Яшчэ ж вам жадаем прыбытку ў хаце, ні мала, ні многа, што год па дзіцяці. Не будзе вам крыўды яшчэ і за тое, калі пашанцуе нагоды падвое. Выбівайце здаровы, жывіце багата, а мы ад'язджаем дадому да хаты. Зялёнай дуброве мы начаваць будзем, і вашае ласкі павек не забудзем. Вялікі дзякуй, усяго вам найлепшага. Я, Віталь Бабін, са свайго боку таксама зычу шаноўным гледачам быць здаровымі і багатымі. Прыемнага вечара ўсім, хто глядзеў нас у гэтую суботу. Да хуткай сустрэчы на Белсаце.